Віцебск далучыўся да рэспубліканскай акцыі БРСМ «Моладзь вырашае», прымеркаванай да выбараў дэпутатаў у мясцовыя саветы 28-га склікання. До 17 лютага выбаршчыкі могуць напісаць пажаданні патэнцыйным дэпутатам. Акцыя праходзіць у грамадскіх месцах. Пасля саміх выбараў 18 лютага наказы грамадзян будуць перададзены народным абраннікам. Акция «Молодежь решает» важна тем, что в свободной форме ребята могут обратиться к нашим будущим депутатам, написать им пожелания, возможно, какую-то просьбу. Мы хотим, чтобы наши кандидаты, которые станут депутатами, получили первое задание. Хотелось бы, чтобы они жили теми же самыми вопросами, которые интересуют людей, чтобы было больше встреч, прежде всего с населением, чтобы было доступнее общение с ними. Выбарчая кампанія ўступіла ў актыўную фазу. Кандыдаты ў дэпутаты вядуць агітацыю і сустракаюцца са сваімі выбаршчыкамі. Прэтэндэнты на дэпутацкі мандат маюць права на бясплатны радыёэфір. Штодзень да 12 лютага на хвалях радыё Віцебск кандыдаты будуць знаёміць слухачоў са сваімі праграмамі ў вячэрнім прайм-тайме з 18 до 20 гадзін. У Віцебскай вобласці на 3112 месцаў у мясцовыя саветы зарэгістраваны 3330 кандыдатаў. Палову з іх складаюць жанчыны. Трэць кандыдатаў прадстаўнікі сацыяльнай сферы, кожны пяты працуе ў сельскай гаспадарцы. Падрабязная інфармацыя аб ходзе выбарчай кампаніі на афіцыйных сайтах Цэнтр выбаркама і Віцебскага аблвыканкама.